Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Моя сённяшняя суразмоўца прызнаецца, творчасць падтрымлівае мяне, дае сілы жыць, працаваць. З самага дзяцінства разам са мной песня, танцы. Я вельмі люблю сваю зямлю, беларускую мову. Сёння мы гутарым з паэтэсай, настаўніцай, краязнаўцай Ірынай Ляшкевіч. Ірына Мікалаевна, вітаю вас. Добрый дзень. Ірына Ляшкевіч, паэтэса, настаўніца, краязнаўца. Нарадзілася ў вёсцы Мачуль на Століншчыне. Пасля атрымання вышэйшай эканамічнай адукацыі вярнулася дадому. Зараз працуе ў Мачульскай базавай школе, кіруе ўзорным дзіцячым аб'яднаннем аматараў фальклору «Згадка». Ірына Ляшкевіч, аўтар зборнікаў паэзіі «Сувой», «Вас я чакала». Творы друкуюцца ў беларускіх газетах і часопісах. Ірына Мікалаевна, ну вось я сёння у Фейсбуку прачытаў ужо вашу нататку, што вы, едучы сюды ў Мінск на нашу праграму, пазнаёміліся з вельмі цікавай жанчынай, і вы нават з ёй дамовіліся разам паспяваць, так? Ну так, заўсёды дарога хутчэй праходзіць, калі побач добры суразмоўца сядзіць. І вось мне пашчасціла ехаць з маёй зямлячкай са Століншчыны, з Нінай Комік, якая родам з гарадной, гэта вёска ганчарная такая знакамітая. Жыве яна ў Давыдгарадку. Мы з ёй так знакомыя даўнавата, але бачымся вельмі рэдка. І вось дарога звяла. І вось дарога нас ізноў звяла, мы доўга размаўлялі, і ведаеце, чым прыемная Ніна Комік, тым, што яна не проста выканаўца народных мясцовых песень, а яна іх, можна сказаць, носьбіт. Таму што так, як яна іх выконвае, гэта можа быць толькі ў крыві. Гэтаму навучыцца проста, я лічу, нельга. А ў яе гэта ад маці. Гэта на нейкім генетычным узроўні. Ну і пагаварылі так, пагаварылі пра мае творчыя планы, ну і дамовіліся як-небудзь сустрэцца і разам паспрабаваць паспяваць. Ну што ж, вот у вас песні і вершы разам ідуць. Вы мне сказалі, што калі вы выступаеце на паэтычных вечарынах, вас просяць паспяваць, а калі вы выступаеце са сцэны, вас просяць пачытаць вершы. Так, такая дзіўная вось атрымоўваецца сітуацыя заўсёды, што сапраўды, таму што у песні ёсць мова, у вершах ёсць мова, у песні ёсць мелодыя, у вершах таксама свая мелодыя. Ну, спачатку пра вершы ўсё-такі. «Вас я чакала», кніжка называецца, цікавая такая назва, пра яе пішуць. Гэта шчырая размова з чытачом аб тым, чым поўніцца сучаснае вясковае жыццё жанчыны-творцы. Вось як можна ў вершах перадаць, чым поўніцца сучаснае жыццё жанчыны-творцы? Ну, для таго, каб ведаць, як там можна ў вершах гэта ўсё перадаць, трэба прачытаць найперш гэтую кнігу. Усё, чым поўніцца жыццё, яно ўсё тут. І патрэбна, каб яно мела нейкі выхад. Таму пішацца. Жыву ў вёсцы, прыгожыя краявіды, палессе. Я сама не ведаю, адкуль бяруцца гэтыя словы, гэтыя вобразы. Іх проста трымаць у сабе немагчыма. Людзі вакол цудоўныя жывуць. Пра іх таксама хочацца сказаць, напісаць. Радзіна. Давайте спачатку пра дзіцячы ваш ансамбль, як ён называецца? «Згадка». «Згадка». Ад слова «згадаць». 30 гадоў вы. Да, калектыву ў гэтым годзе 30 гадоў. Я сама не веру, што так доўга пратрымаўся дзіцячы калектыў, таму што гэта складана. Тым больш у такой маленькай школцы, як нашая, дзе было ад пачатку, як я прыйшла на працу, 60 дзяцей, а зараз толькі 40 дзетак, там трошкі болей за 40. Навучыць усіх спяваць, кожнаму знайсці нейкае месца ў калектыве, гэта праца, гэта вялікая праца. Зацікавіць дзяцей, у прынцыпе, было не так і цяжка, а потым ужо пайшло, як і ёсць у народзе, пераемнасць. Ад старэйшых братоў і сясцёр да меншых. Потым падраслі дзеці, сталі бацькамі і адправілі сваіх дзяцей у згадку.
Таму вось так яно ідзе ад аднаго да другога, ад аднаго да другога, і не паспела аглянуцца 30 гадоў. Ну вот тыя першыя 30 гадоў таму назад ужо дарослыя людзі. Так, ужо і дзеці іх не выйшлі са школы. Вот адна сям'я, яны і бацька, і маці вось так за ручкі пабраўшыся хадзілі на згадку з 5-го мотам класа. Потым іхнія два сыны хадзілі таксама, старэйшы закончыў, здаецца, Пінскі каледж мастацтваў, а маці дагэтуль працягвае ўжо спяваць у іншым гурце. Адным словам, згадка яна не спыняецца, яна працягваецца. А вось каляжанкі, ваш гурт. Ну, стварэнне каляжанак гэта было выклікана трошкі такім і неабходнасцю нейкой, і жаданнем. Накапілася вельмі шмат песень, якія проста дзецям не дасі спяваць па тэматыцы, будзем казаць так, па нейкім узроставым асаблівасцям яшчэ голасу. І гэтыя песні ў мяне проста вось тут былі, а хацелася нешта іх неяк рэалізаваць, каб яны жылі гэтыя песні. Спытала адну сяброўку, другую сяброўку, паспрабавалі, атрымалася. Далучылася яшчэ у нас две сяброўкі нашы. І так от сябраваліся, скалегаваліся, і цяпер спяваем. І прычым спяваем так, што збіраемся проста дома, калі ёсць вольны час. Чаем. З гарбатай абавязкова, з кавай, вось, з размовамі нейкімі, таму што мы ўсе з розных вёсак, з'язджаемся да мяне ў Мачуль, вот, спачатку сагрэемся, пасядзім, пагутарым пра сям'ю, пра дзяцей, пра ўнукаў, а потым ужо паціху пераходзім да спеваў. І іншы раз такія пасядзёнкі, нашы вячоркі заканчваюцца а палове першай ночы. Добра, што хата на краю вёскі, і мы нікому не мяшаем, не перашкаджаем, так сказаць, сваімі спевамі. Ну вот, Ірина Миколаївна, вот мы якраз вот у такія пераднавагоднія дні, вось я ведаю, у вёсцы яны таксама святочныя, калядныя, песні, калядавання і ўсё такое. Вот давайте паспрабуйце нам паказаць вот якую-небудзь вот калядную песню. Ну, добра. Сапраўды, у вёсцы, калі выпадае снег, пачынаецца нейкі такі перадкалядны настрой, хаця яшчэ зараз піліпаўскія вечары, піліпаўскі ідзе вось час, але можна паспяваць каляды. Ой, воян, воян, чым прославівся святы вечор, прославіўся я на сівом коні святы вечор, на сівом коні золотой зброї святи вечор. Туровці кажуть, що й за пан єде святий вечор, а маті каже, мой синок єде святий вечор, а за тим словом святкой пан здоров святий вечор. Дай сімейкою з веселенькою святий вечор. Ірина Миколаївна, ну вось, конечно, Полессе гэта такі спеўны край, я сам знаю, гэта бываў не раз. Што трэба, каб захаваць вот гэтую песенную культуру, каб захаваць вот гэтыя народныя звычаі, таму што вот сённяшні урбаністычны час, урбаністычны век схіляе людзей на іншыя рытмы, на іншыя мелодыі. Для таго, каб гэта захаваць, трэба гэтым жыць. Трэба спяваць, трэба нешта для гэтага рабіць. І вось тая праца з дзецьмі, я ўжо магу сказаць за 30 гадоў, што яна дала свой плён, таму што калі я сустракаю дзяцей, тых першых дзяцей, я пытаюся, ну вось дзеці, якое свята? Дзеці ведаюць, якое свята, таму што ведаюць іх бацькі. Усё ідзе ад пакалення да пакаленняў. Варта яшчэ займацца пошукавай працай. Ужо вельмі складана, вельмі цяжка, але яшчэ можна знайсці нешта цікавае у старэйшых людзей, яшчэ можна напытацца. На жаль, носьбіты, сапраўдныя носьбіты ўжо амаль што адышлі і адыходзяць, але яшчэ ёсць магчымасць нешта знайсці і не проста знайсці, запісаць і палажыць яго. А я ж кажу, все традыцыі, все абрады, звычаі, усе песні, яны павінны жыць.
Ты павінен у гэтым удзельнічаць для таго, каб яны жылі. Не проста расказваць, а можа даваць недзе сваім прыкладам, паказваць, што гэта магчыма, гэта прыгожа, гэта наша роднае, і што без гэтага проста рух наперад немагчымы. Увогуле, цяпер можна і пра вашу радзіну папытацца. Вот шляхецкі род. Так, шляхецкі род Ляшкевічаў, Зяновічаў, Альпенскіх. У нас было доўгі час трайное такое прозвішча. Карані нашы ідуць вельмі глыбока, да Грунвальда. Калі Лешка, удава князя Свідрыгайлы, княгіня Ганна падаравала шляхецтва і землі ў ваколіцы Альпеня і Мачуля. І свой радавод я ведаю з 1600 года. Ну, гэта радавод па маёй маме. Па тату у мяне таксама прозвішча Ляшкевіч. У нас увогуле жанчыны... Ляшкевічы за Ляшкевіч. Да, Ляшкевічы выходзілі за Ляшкевічаў. Ну, раней гэта, канешне, прытрымліваліся гэтага, каб шляхцянка ішла за шляхціча. Пазней, ну, неяк так у нас вот все роўно ў раду атрымоўвалася, таму што, ну, бацька мой, ўжо нябожчык, ён з іншай вёскі, ён з вёскі Рубель. Прыехаў у нашу вёску, мама Ляшкевіч і тата Ляшкевіч. Ну, вось так атрымоўвалася ўвесь час. Мне было цікава вывучаць свой радавод, і вельмі прыемна тое, што я знайшла. Ну, мне людзі дапамагалі, канешне, в архівах вельмі прыемна тое, што, аглядваючыся назад, я магу ганарыцца сваімі продкамі. Ну што ж, гэта вельмі важна, ганарыцца сваімі продкамі. І скажыце, вот спеўныя продкі вашы? Так, спевы гэта у мяне ад пароду мамы па дзядулі майму. Там у дзядулі 7 было дзяцей. Маці, я яшчэ захапіла сваю прабабулю, яна з 1890 года была недзе, і яна выдатна спявала, збіраліся радзіны, а калі вяселлі якія, бяседа, і калі збіралася ўся радзіна цалкам, усе дзеці, внукі, праўнукі, то гэта нешта было неверагоднае. Усе спявалі. І мама спявала, мама заўсёды вечарамі восеньскімі доўгімі саджала мяне каля сябе, і каб мяне забавіць, каб мне не так было нудна, яна пачынала спяваць і вучыла мяне нават спяваць на 2 голасы. Вось мне цікава, як вы адкажаце на нашы бліцапытанні. А вот прадоўжыце фразу такую: Беларусь гэта. Гэта тое, што ў душы тваёй, і тое, што не выкараніць. Назавіце 3 месцы нашай краіны, якія варта наведаць кожнаму беларусу. Ну, Менск абавязкова трэба наведаць, таму што гэта сталіца. Мне здаецца, трэба наведаць Полацк. Я вельмі туды хачу папасці. І я думаю, Тураў. Ну, такія слынныя месцы, канешне. Калі б раптам у вас была такая магчымасць, з якой выдатнай, выбітнай беларускай асобай вы хацелі б сустрэцца, і чаму? Я хацела б сустрэцца з Ефрасіняй Полацкай. Чаму? Таму што, ну, для мяне гэта нейкі недасягальны вобраз жанчыны, і яе ахвярнасці, і яе розуму. Ну вот што зараз вы чытаеце, і каго з беларускіх сучасных аўтараў вы б параілі пачытаць нашым гледачам? Я перачытваць люблю, і перачытваць люблю класіку. Да народзінаў Караткевіча я ізноў дастала яго кніжку «Дзікае паляванне караля Стаха» і чытаю зноў жа з вялікім задавальненнем. Параіць хочацца тое, што некалі аказала на цябе вялікае ўражанне. Дык вось кнігі Караткевіча, любыя кнігі Караткевіча, там ёсць за што зачапіцца. Вершы яго Мележа абавязкова. Ну, таму што людзі на балоце, жыць на палесе і не параіць пачытаць людзі на балоце, не чытаць людзі на балоце, гэта проста немагчыма. І яшчэ я б параіла пачытаць Алексіевіч. Гэта таксама некалі мяне ўразіла, таму што гэта таксама звязана з нашай гісторыяй, як чарнобыльская малітва, як цынкавыя хлопчыкі. Таму вось гэтыя творы, я думаю, што я параіла б нават сваім дзецям і ўнукам чытаць. Што для вас беларуская мова? Беларуская мова, ізноў жа, як і Беларусь, гэта не толькі тое, што на вуснах, гэта тое, што тут у сэрцы. Што ж, дзякуй вялікі. Ну, пад Новы год загадайце жаданне, і мы загадаем жаданне, і каб нашы жаданні збыліся. А я нагадаю нашым гледачам, што ў нас в гасцях была паэтэса, настаўніца, краязнаўца Ірына Ляшкевіч. Сустрэнемся на канале Беларусь-3. Усяго найлепшага. Да пабачэння.
Па-па!